Вітаю у Телебудцы. Мы приехали ў Варшаву, каб сустрэцца з надта цікавым мне чалавекам. 47 год жыцця, ён 25 правёў на дзяржаўнай службе. Ён быў у гэтай сістэме і адначасова выломаўся з яе. Працаваў на яе карысць і супраціўляўся. Павел Латушка. Замест таго, каб адкрываць 100-й сезон у Купалаўскім тэатры, ён вымушаны быў з'ехаць з Беларусі і цяпер знаходзіцца на тэрыторыі Еўрасаюзу. Скажите, вы з'язджалі вось калі з Беларусі. Мне цікава вось гэты момант менавіта на мяжы. Вы разумелі, што вы з'язджаеце там не на тыдзень? Якія у вас, у прынцыпе, думкі былі? Конечно, я кожную раніцу записывал на телефон своих сяброў, на свой телефон, дачкі, знаёмых, что я здоровый человек, я маю усе даведкі про свое здароўе психалагічнае перад усім, да? Что я не ўжываю наркотыкаў, не ўжываю алкагольных напояў, і что я не маю планаў нікуды з'язджаць, і калі хтосьці пабачыць мае заявы, что я прашу прабачэння перад уладай за тое, што я зрабіў, я буду знаходзіцца на мяжы, ну, гледзячы тое, што адбылося са Светланай Ціханаўскай, што ўсе павінны зразумець, што гэта было пад прымусам зроблена. Фактычна, я ў той дзень, калі нават прачытаў у інтэрнэце, мне даслала, дарэчы, дачка, выказванне Лукашэнкі наконт таго, што я перайшоў чырвоную рысу, што я буду прыцягнуты да адказнасці ў адпаведнасці з крымінальным кодексам. Я быў у Мінску, да, у гэты дзень. Я быў на тэрыторыі аднаго з пасольстваў, я не хацеў бы зараз казаць пра гэта. І якраз на гэтай тэрыторыі пасольства прыехаў яшчэ адзін пасол, гэта быў, дарэчы, пасол Польшчы, і адбылася гутарка, дзе я абсалютна станоўча сказаў, што я не маю планаў з'ехаць з Беларусі. Я хачу застацца ў Беларусі. Я прашу, каб некалькі дзён я мог правесці на тэрыторыі пасольства ў нядзелю. Я спадзяюся, што буду мець магчымасць, і мяне падтрымаюць маніфестоўцы, і яны прыйдуць і забяруць мяне з гэтага пасольства, і я выйду зноў у горад і буду працягваць тую дзейнасць, дзеля якой я ўжо фактычна прысвяціў сваё жыццё. Але яны мне сказалі, што гэта немагчыма, яны не могуць трымаць сітуацыю, калі будзе яшчэ адзін ці першы Асанж у Беларусі. Я да апошняга моманту шукаў варыянту, як застацца. Ну, але пазней у меня адбылася гутарка з адным з супрацоўнікаў КДБ. Ну, ведаеце, я ж працаваў амбасадарам, конечно, шмат людзей ведаю ў сістэме і ў тым ліку ў спецслужбах. І мне было сказано, што ёсць два варыянты выбару. Ну, альбо з'ехаць, альбо за крат. Да, і пытанне такое заўсёды паўстае, ці я нібы павінен апраўдвацца, што я не сяджу ў турме, а з'ехаў. Але пытанне абсалютна лагічнае. Калі б я быў за кратамі, ці мог бы я штосьці зрабіць для Беларусі сёння? Я, конечно, менш магу значна зрабіць тое, што за мяжой. Я это здаю сабе справу. Абсалютна палітык павінен быць там, дзе ён павінен быць, там, дзе людзі змагаюцца. І гэта натуральна, гэта мне зразумела. І гэта унутраная барацьба і тая праблема, якая існуе мне сёння. Чаму я ў Варшаве, а не ў Мінску? Я павінен быць у Мінску. Але рэальная сітуацыя такова, калі ты маеш две крымінальныя справы. Потенциально. Калі у тебя есть выклик по административной справе за нібы организацию массовых манифестаций 23 жніўня, за выступление на этих массовых манифестациях, ты разумеешь, что адзінае, что застаецца, ты будешь затрыманы, будешь сидеть у турме. И что с турмы ты, які сигнал, импульс ты сможешь дать? Ну, вам было реально страшно, калі вы зразумелі? Не, мне не было страшно. Я был психологично готовы, что я пойду уже за краты. Я нават адвокату сказал, что на 15 суток я готовы. Ну, адзінае, что шчыра прызнаешься, что мой лекар сказал, что я могу вытрымаць без леку 2-3 дні за кратами. Я носіў з сабой дамову з адвокатом і документ медыцынскі, ён, дарэчы, да гэтай пары са мной заўсёды, аб тым, што мне патрэбна будзе ўжываць такія-то лекі, бо інакш, ну, гэта было бы для мяне вельмі складаная ситуация. Як вы адрэагавалі, калі даведаліся пра гісторыю з Калеснікавай? Это учынак. Это учынак варты высокай, самай высокай ацэнкі. І учынкам Марыі мы павінны ганарыцца, і людзьмі, якія выходзяць на вуліцы, мы павінны ганарыцца. Мы ўвогуле павінны ганарыцца нарэшце, што мы сталі нацыяй, мы сталі народам, мы беларусы, народ. Улада гэта не зразумела.
Але глядзіце, пры тым, што вы ўжо былі ў Польшы, вы казалі, што не гледзячы нават на крымінальную справу, вы збіраецеся ў бліжэйшы час вяртацца. Это сапраўды. До 10 верасня, я памятаю. Не, я не сказаў ніколі дату, я просто казаў, што гэта звязана з эканамічным форумам, які рыхтаваўся і адбыўся ў Крыніцы. Пазней я, праўда, паехаў па еўрапейскіх сталіцах і сустракаўся з міністрамі замежных спраў, каб атрымаць, ну, першае, давесці інфармацыю аб тым, што сапраўды дзеецца ў Беларусі, атрымаць іх пазіцыю, як Еўрапейскі Саюз выпрацоўвае. Але моя ідэя, і на той момант гэта абсалютна шчырая і быў абсалютна дакладная схема дзеянняў, якая, дарэчы, да гэтай пары рэалізоўваецца, дзеля таго, каб мне была магчымасць вярнуцца ў Беларусь. Мне, это не значыць толькі Паўлу Латушку, нам, усім тым, хто вымушаны быў аказацца за мяжой. Пры якіх умовах вы вернетесь? Умовы гэта, конечно, міжнародныя гаранты. Міжнародныя гаранты ці гаранта аднаго з медыятараў, можа, магчыма, так. Але я вельмі бы хацеў. Я працуючы дыпламатам, пражыўшы за мяжой шмат гадоў, я сапраўды не з'яўляецца маёй марай, не было маіх планаў ніколі з'ехаць з Беларусі і жыць за мяжой. Ну, калі б я гэта планаваў, паверце, я б уже мог бы зрабіць 10 разоў. Так што вярнуцца ў Беларусь я бы хацеў просто ў свабодную вольную. Не пытанне, ці хачу я быць там палітыкам, ці не хачу быць палітыкам. Можа, я просто хачу купіць маленькі домік каля леса і ў гэтым доміку быць. Але да гэтага яшчэ шлях, і трэба яго дайсці, каб все ж таки Беларусь была свабодная. Вось гэта моя сёння мэта, гэта на тое, што я аддаю ўсе сілы. А што вам тут дапамагае, што вас тут натхняе, што вас трымае, ну, хаця бы ў нейкім працоўным стане? Што, хто? Ведаеце, адрэналін. Ён дапамагае мне усе апошнія дні, тыдні, уже больш за месяц, фактычна. Вера ў тое, што мы на правільным шляху, і мэту, якую мы ставім перад сабой, мы дасягнем. Дасягнем гэтай мэты. І гледзячы на тое, як людзі выходзяць і выходзяць на вуліцах Мінска, як яны рэагуюць, нават калі сёння раніцай я паглядзеў чаты і пабачыў, колькі бел-чырвона-белых сцягоў, нейкіх плакатаў з'явілася зноў за ноч на вуліцах Мінска, розных гарадоў Беларусі. Вось гэта адразу з'яўляецца вера. Вера ў тое, што не, уже не зламаць беларускі народ. За нами будучыня. Мы пабудуем сваю свабодную Беларусь. Ну, а я яшчэ меў на ўвазе пад гэтым пытаннем, як вы хаця б... Я разумею, што на адрэналіне ўсё ж такі быць 24 гадзіны немагчыма. Можа, што-небудзь чытаеце, можа, што-небудзь глядзіце, слухаеце. Вы сур'ёзна чытаеце? Што-небудзь, вось, акрамя... Не, у меня няма часу нават калі выспацца. Я ловлю себе на думцы, што я кожны дзень мару толькі пра тое, каб проста выспацца. Паспаць. Да. Скажыце, калі сказаць толькі адну рэч, якую тут удалося самую важную зрабіць падчас вашага знаходжання, гэта што? Не, я не ехаў сюды увогуле по свайму жаданню, я не ехаў сюды, каб зрабіць тут нейкую рэч. Уся праца, якая вялася там у Беларусі, но апроч таго, што я не магу хадзіць на масавыя мерапрыемствы, яна працягваецца. Гэта ўсё ж такі выпрацоўка тых падыходаў, як змяніць Беларусь. Можа, гэта для мяне зразумела, можа, для мяне тут нават больш лёгка будзе займацца знешнепалітычнымі пытаннямі. Я не хацеў бы на гэтым канцэнтравацца. Я разумею, што ўсё ж такі залежыць вырашэнне гэтай сітуацыі ад таго, якія працэсы будуць адбывацца ўнутры Беларусі, у нашай краіне. І вось што тут я магу зрабіць, як я магу прапанаваць сабе свой досвед, свае ўменні. Вось гэта галоўная задача для мяне. Як вы зараз вызначаеце свой статус, у прынцыпе? Мой статус член Прэзідыума Коордынацыйнага савета. Дарэчы, хацеў бы сказаць, што вось мы сабралі ў рамках апытання падтрымкі Коордынацыйнага савета праз сістэму «Голас» 500 000 галасоў. 500 000 галасоў было аддадзена ў падтрымку пазіцыі Коордынацыйнага савета. Гэта вельмі важна. Прабачце, калі нас падтрымлівае 500 000, это толькі за адзін тыдзень было галасаванне. Ну гэта ж магутная сіла, а так сапраўды нас мільёны. Ну, такая сістэмная праца, я так разумею, і нешта вылучыць вы пакуль з яе не можаце. Але калі казаць пра вашы дасягненні на пасадзе міністра культуры, вы працавалі 3 гады, тут вы можаце сказаць пра галоўнае свае дасягненні?
Вы ведаеце, моя ідэя была першая, гэта ўзбудзіць ініцыятыву і падтрымліваць максімальна ўсіх людзей, якія хацелі бы самарэалізавацца. Самарэалізацыя ў культуры — гэта галоўная ўсё ж такі мэта. Кожны чалавек праяўляе свае таленты, і гэта важна стварыць менавіта вось такую платформу, пляцоўку дзеля гэтай самарэалізацыі. Дзяржаўна-прыватнае партнёрства. Дзяржаўна-прыватнае партнёрства — гэта адзін з галоўных накірункаў, які я хацеў рэалізаваць, і мы ўсё ж таки зрабілі на гэтым накірунку некаторыя зрухі. Пазней, як гэта ўжо развівалася, ну, прабачце, можна ацэньваць па-рознаму. Другое — гэта ўсе новыя праекты ініцыятывы. Нацыянальная тэатральная прэмія, нацыянальная музычная прэмія. Гэта культурная сталіца Беларусі праект. Дарэчы, можна казаць і пра такі агульна для ўсёй краіны важныя праекты, а можна казаць і праекты, якія, можа, адзінкава, але таксама маюць вялікі ўплыў для краіны. Напрыклад, стварэнне цэнтра сучасных мастацтваў у Віцебску, там, дзе віцебская школа вядомая, таксама. Гэта адкрыццё помніка Владзіміру Караткевічу у Кіеве. Ну, напрыклад, памяць Васіля Быкова. Я памятаю, калі я толькі стаў міністрам культуры, з сваім сябрам мы селі і я яго запытаў: што ты думаеш, што варта было мне зрабіць як міністр? І ён першы тут сказаў: Быкаў. І гэта мне каштавала працы больш за 3 гады пераканаць тады уладу, каб все ж таки пастарацца захаваць, мемарыялізаваць памяць Быкова. І мы адкрылі музей, як вы ведаеце, у Ждановічах. Я сустракаўся ўдавой не аднойчы. Я разумею, што гэта все кантралявала КДБ. Я пісаў лісты, меў асабістую гутарку, пераконваў. Мы зрабілі фактычна апісанне ўсіх матэрыялаў, якія знаходзяцца ў кватэры Быкова на вуліцы Танка, дзеля таго, каб зафіксаваць гэта як нашу спадчыну, бо іх пачалі разбіраць, забіраць, хтосьці красці, і гэта было вельмі важна. Помнік Мулявіна у Екатеринбургу, гэта таксама, дарэчы, это было, здаецца, 70-я гадавіна народзінаў Мулявіна, і вось думалі пра тое, што як ушанаваць яго памяць. На Беларусі адкрыць помнікі было практычна немагчыма, бо Лукашенко стаяў на пазіцыі: гэта не варта рабіць. Прыйдзе новая ўлада, будзе зносіць гэтыя помнікі. Выдаваць на гэта грошы не мае сэнсу. Мы, дарэчы, прапанавалі тады спецыяльную праграму мемарыялізацыі у Беларусі, каб усім постацям, якія варты таго, каб іх памяць была захавана у Беларусі, стварыць помнікі, бюсты і так далей. Это было катэгарычна адкінута з такой грознай рэзалюцыяй у адносінах да Сідорскага. Вось, і для мяне, што мы тут, куды мы грошы хочам выкінуць. Пазней, дарэчы, у меня была ідэя. Я наведаў Нацыянальны гістарычны музей у Празе і пабачыў, што яны зрабілі спецыяльны пакой, выставачнае памяшканне, дзе знаходзіліся бюсты, помнікі усіх самых вядомых і важных для гісторыі Чэхіі постацяў. І я прапанаваў гэта зрабіць у Нацыянальным гістарычным музеі як элемент музеіфікацыі. Ну, конечно, тады намеснікам кіраўніка ідэалагічнага ўправлення была вядомая спадарыня Дрыга, якая гэта скрэсліла. Дарэчы, вось тады скрэслена была ідэя таго, каб Нацыянальны гістарычны музей знаходзіўся у будынку, дзе сёння знаходзіцца, на жаль, следчы камітэт Рэспублікі Беларусь. Я памятаю гэту жахлівую... Выходзіць, Дрыга нейкі большы ўплыў мела, чым вы самі? Это былі такія спрэчкі вельмі жорсткія. Я ўспамінаю сітуацыю, калі было 130-годдзе Купалы і Коласа, і мы рыхтавалі дзяржаўны канцэрт у сувязі з уручэннем прэміі за духоўнае адраджэнне. І тады падчас падрыхтоўкі рыхтуецца сцэнар, які падпісвае міністр культуры, які ідзе наверх. Калі это удзельнічае прэзідэнт, значыцца на ўзровень кіраўніка дзяржавы. І яна выкрэслівае творы Купалы і Коласа. І я тады сказаў ёй: Ірына Владимировна, прабачце, значыцца, Штраус і Моцарт — гэта наша нацыянальная спадчына і духоўнае адраджэнне, калі яны застаюцца ў канцэрце, а вершы Купалы і Коласа такавымі не з'яўляецца, то візуйце гэты дакумент самі. Ну, тады яна вымушала была змяніць сваю пазіцыю. Калі заставлялі рабіць цэнзуру, дарэчы, вось і пра Купалаўскі тэатр, гэта быў спектакль не мой, вядомы, калі мне проста скідывалі з пасады, я Піткевіч сказаў: а я готовы подать у отставку. На что она мне сказала: вы не дорожите креслом, которое дал вам президент?
Размовы были у советские часы за такие спектакли здымались с посады. Я кажу, ну так здымайте. И гэта, Яна Петкевич ніколі не была на спектаклі немой. Ніколі. А была хто? Дрыга. И Дрыга поспела написать на Купалаўцаў документ. Я памятаю першую нацыянальную тэатральную прэмію. Мне звоніць Макей, як кіраўнік адміністрацыі, кажа, как вы дошли до того, что вы поставили Светлану Зеленковскую на открытие этого концерта? Вы знаете, чья она является любовницей? Я говорю, Владимир Владимирович, я никогда не интересовался, кто является чьей любовницей. Это не мой вопрос как министра культуры. Светлана Зеленковская, ведущая актриса Купаловского театра. Вы повинны выкинуть ее з открытия Национальной театральной премии. Ну, и он размовлял по-русски, зразумел. Я говорю, я этого не сделаю. Вы обязаны это сделать. Я сказал, я это не сделаю. И он положил трубку. Я приехал в министерство, и раздаются звонки по специальной связи, звонок за звонком. Я не снимаю трубки, я понимаю, почему мне будут звонить. Прибегает помощник и говорит, Павел Павлович, пожалуйста, снимите трубку, звонит Радьков. И Радьков, первый замглавы администрации, пытается меня убедить в том, что я должен выполнить поручение Макея. Я говорю, я не выполню это поручение Макея, я подаю в отставку. И сегодня же пишу заявление президенту. Проходит 5 минут, звонит Радьков. Зеленковская останется на открытии Национальной театральной премии. Но только единственное, что ни один из телеканалов ее не покажет. Ну, это была постоянная война, постоянно. Тебе заўсёды критиковали, что ты размаўляешь по-белоруску, ставили в постойки смирно и казали, что вы дозволяете, примушаете іншых. Я памятаю, прабачце, про тых, хто адышоў, не кажут дрэнна, Владимир Заметалин. Это, дарэчы, таксама была першы мой крок, першая думка, якая пришла. Я зраблю ўсё, каб Заметалин был звольнены з дырэктара Нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». І ведаеце чаму? Тому что той чалавек, які сказаў, што беларускай культуры не існуе, мовы не існуе, то я не мог сабе уявіць, што такі генеральны дырэктар будзе ў нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». Але ён зрабіў гэта все сваімі рукамі. Калі ён пачаў п'яным страляць зброі з пісталета на кінастудыі, я тады пайшоў да Макея и скажу, что трэба яго звальняць. Он скажа, паінфармуйце прэзідэнта. Сапраўднага пісталета? Так, сапраўднага пісталета. Кустурыца, дарэчы, тады прыехаў на фестываль, я яго запрасіў. Ён не змог сустрэцца, бо я ему по тэлефону, он был просто п'яны. І тады, дарэчы, Лукашенко мне сказаў, пасля выбараў звальняй яго. І я яго звольню. І раздаецца тэлефонны звонок ад Лукашенко. І ён мне кажа, а что это вы себе позволяете такое? Вы понимаете, что вы уволили человека, который назначается с согласия президента? Я говорю, Александр Григорьевич, ну вы мне это согласие дали при открытии Мирского замка. Тогда-то и тогда-то. Пауза. Он говорит, хорошо, но сейчас вы должны понимать, что всю ответственность за развитие кино берете на себя вы. Я сказал, я понял, я принимаю на себя эту ответственность. Мне удалося гэта зрабіць. Это было цяжка, это было такое выпрабаванне. Ну, пазней кіно. Кіно мы пачалі рэформу у рамках дзяржаўна-прыватнага партнёрства. Моя ідэя была, дарэчы, я тут вельмі актыўна кансультаваўся з Андрэем Курэйчыкам, мы вельмі шмат сустракаліся, размаўлялі пра гэта. І вось менавіта стварыць сістэму, калі дзяржава па конкурсу магла бы дапамагаць прыватнай кінастудыі, дзяржаўнай кінастудыі, прыватнай дзяржаўнай кінастудыі з удзелам тэлебачання і гэтак далей. І мы правялі толькі першы конкурс. Ну, пазней я ўжо зышоў з пасады міністра культуры і, на жаль, пахавалі ўсю гэту ідэю, яна на сённяшні дзень не функцыянуе. Падчас таго, як вы знаходзіліся на гэтай пасадзе, былі яшчэ такія два моманты. Па-першае, хваля забарону чарговая на беларускую музыку, па-другое, кампанія супраць свабоднага тэатру. Ці мелі вы да гэтага нейкае дачыненне? Калі быў уведзены так званы чорны спісак выканаўцаў, гэта адбылося на нарадзе ў адміністрацыі прэзідэнта пад старшынствам Радькова. І былі міністры ўсе сацыяльнага блоку, усім Дрыга раздала лісток без подпісы, у якім былі ўпісаны ўсе тыя, хто забаронены для выступленняў на канцэртах. Пасля гэтага пашло змаганне. Я пераконваў Радькова неаднойчы, што гэта памылка, што так нельга рабіць. Пазней мне падтрымаў Тозік, дарэчы. У нас была гутарка з Макеем, і Макей
праз нейкі час пагадзіўся, што трэба адмаўляцца ад гэтага спіску. І вось якраз тады я успамінаю сітуацыю з палацам, калі ён павінен быў выступаць у Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі. Сігоў тады быў дырэктарам, я яго, дарэчы, прызначаў на дырэктара гэтага тэатра. І мы ўжо прынялі рашэнне, што ўсё ж такі мы будзем адмаўляцца ад гэтага спіска. Ну, не я прымаў рашэнне, а адміністрацыя прыняла рашэнне. І якраз ідзе забарона на гэты канцэрт. Я тэлефаную Радзькову і кажу: Александр Михайлович, прабачце, ну мы ж узгаднілі, што мы ад чорнага спіска адмаўляемся. Но ён кажа: ну, гэта ж не мы прымалі рашэнне, гэта же прымала КДБ рашэнне. Я кажу: добра, я позвоню Зайцеву Вадзіму Юрьевичу, тадашняму старшыню КДБ. И он скажет: ну да, вы позвоните и скажите, что это решение согласовано со мной. Ну нет, лучше не говорить, что это решение согласовано со мной. Лучше скажите, что надо отказываться от черного списка. Я позвонил Зайцеву и сказал, что я беру персональные гарантии на то, что концерт отбудется, там все будет нормально. И он мне сказал, что вы отказываете персонально. Я сказал: нема питання, и концерт отбылся. И, до речи, я поднял эту проблему на нарадзе з таленавітай моладдзю, калі сустракаўся Лукашенко. І было маё выступленне, і, даецца, трэцім пунктам ці чацвёртым маім выступленні быў менавіта чорны спісак. І калі я сказаў, што я хацеў бы падняць пытанне чорнага спіску дзеячоў беларускай культуры, мне кажа, што ў гэты момант Піткевіч, якая знаходзілася ў кабінеце каля гэтай нарады, ускачыла з крэсла і пачала бегаць, што ён сабе дазваляе, як ён гэта можа. Я кажу, што гэта неправільны падыход, што гэта не вядзе да згоды, гэта не дазваляе развівацца культуры. Была пауза, і пазней Лукашенко даволі доўга расказваў пра Ярмоленка. Дарэчы, памяці, у 2000-х была сітуацыя, калі ён выказаўся супраць улады. Вось, доўга была на гэты конт гутарка. Ну і пазней ён сказаў: Радзькову, разбярыцеся з гэтым пытаннем. І вось чаму нарадзілася гэта ідэя размова з Макеем, з Радзьковым, і мы пачалі ўсё ж такі, мне вельмі падтрымліваў Анатолій Афанасьевич Штозік тады ў гэтым пытанні, мы пачалі штурхаць гэтую праблему, каб ўсё ж такі ее вырашыць і адмовіцца ад гэтага дзікунства чорнага спіска. Мне падаецца, што пад канец уже свайго знаходжання на пасадзе міністра фактычна это уже не дзейнічала. Конечно, это было даволі цяжка. Ну, там да глупства было, што там былі уведзены амерыканскія артысты, акцёры, прабачце, якіх фільмы нельга было паказваць, да, па тэлебачанні. Нават Казіятка, я памятаю, мы абмяркоўвалі гэта, генеральны дырэктар СТВ смяўся з гэтага. Ну, это же просто... Аўтар гэтага спіса Дрыга? Так, Дрыга. Персанальна яна. Вы самі што-небудзь на сваіх дзяржаўных розных пасадах забаранялі? Не, ну я не могу вспомнить такое. Наоборот, я кажу, что у меня были ситуации, когда меня примушали уживать цензуру на спектакле «Немой» по Олесю Адамовичу, адмяніць спектакль «Translations», пераклады у пастаноўцы Пенігіна. І вось тады якраз гэтая спрэчка адбылася з Піткевіча пра магчымае звальненне з пасады, што ў савецкія часы за такі спектакль звальнялі з пасады, сказаў: калі ласка, звальняйце. Вось, і тады была вельмі такая жорсткая сітуацыя. Я памятаю, што тады я запытаўся ее: Наталья Владимировна, а вы былі на гэтым спектаклі? Она кажа: не. Я кажу: а вы ведаеце, у чым там галоўны сэнс? Там салдат, які англійскі, размаўляе па-руску, а дзяўчына, ірландка, размаўляе па-беларуску. І вось гэта выклікала нібы такое уражанне, што тут вось ёсць канфлікт на гэтай глебе двух моў. Я сказаў: не, галоўнае ў чым? Галоўнае, што перамагае каханне, бо яны кахаюць адзін аднаго. І неважна, па-руску ці па-беларуску ты размаўляеш. Галоўнае, што іх аб'яднала, гэта аб'яднала каханне. Так што, ну, вось такія сітуацыі былі. Ёсць учынак, за які вам сорамна, калі вы былі міністрам? Ну, ведаеце, гэтае пытанне не першы, хто вы ставіце мне, на яго вельмі цяжка адказаць, бо так, ну, чалавек можа по свайму характару так стараецца дрэннага не помніць, можа, я нават цяжка сёння сабе так прыпомніць, за што мне можа сорамна. Можа, хтосьці іншы скажа: я гатовы, адкрыты і прызнацца ў тым, што калі я зрабіў гэтую памылку. Галоўнае, я ўспамінаю, што у меня былі даволі вострыя спрэчкі з маім братам наконт таго, як я магу працаваць міністрам культуры у Лукашэнкі.
бо ён быў абсалютным праціўнікам, ён быў катэгарычна, ён удзельнічаў у ўсіх мітынгах, і нават у 10-м годзе, калі быў разгон дэманстрацыі, я быў міністрам культуры, ён разам з сваім сынам, яны былі на гэтым мітынгу. І, дарэчы, Лукашенко мне тады сказаў асабіста, мы ўсіх, хто там знаходзіўся на плошчы, змаглі адсачыць праз тэлефонныя размовы, так што мы ведаем пра ўсіх. Я не ведаю, чаму он про гэта сказаў. Можа, гэта быў намёк, можа, за брата не дасталася вам? Не, ніколі, але ў меня былі з ім вельмі моцныя спрэчкі. Ну, я, конечно, стаяў тады на пазіцыі такой, што, ну, брат, добра, ну, уявім себе сітуацыю, што я не міністр культуры, адзіны беларускамоўны міністр, які ўсё ж таки стараецца штосьці зрабіць для захавання, развіцця беларускай нацыянальнай ідэі, беларускай культуры, беларускага слова, літаратуры і гэтак далей. Ну, прыйдзе іншы, і што будзе? Всё ж таки мы разумеем, што гэта крызісная сітуацыя, гэта негатыўная сітуацыя, якая знаходзіцца, у якой той час знаходзілася, і, на жаль, да гэтай пары знаходзіцца Беларусь. Але павінны быць і тыя, я не кажу пра сабе, але павінны быць людзі, якія ўсё ж таки намагаюцца хоць штосьці захаваць і даць нейкі імпульс на будучыню. Вось у гэтым быў сэнс, у гэтым была ідэя. Але цяжка было трымацца, я доўга не вытрымаў працы міністрам культуры. Это быў вельмі... Але як так сталася наогул, як вы гэта тлумачыце сам для сябе? То есть, ну, вы відавочна былі незручныя для сістэмы, і вы відавочна канфліктавалі. Да, я пастаянна быў у канфлікце. Шмат якіх момантах. Чаму вас не звальнялі? Чаму вас трымалі ўсё ж таки? Ну, гэта, можа, была такая псевдодэмакратыя. Паказаць, што ўсё ж таки ёсць людзі, які маюць іншы пункт гледжання, які маладыя. На той момант я быў даволі маладым, самым маладым міністрам ва ўрадзе, з нейкімі новымі падыходамі. І гэта таксама, ну, ўсё ж таки, ну, для ўлады гэта было, думаю, што карысна. Ну, вы потрапілі в МЗС у 22 гады, калі я не памыляюсь. Ну, это першая моя праца. Праз год ужо былі консулам, віцэ-консулам у Польшы. Гэта лёс. Я скажу так, што я працаваў, калі быў студэнтам у юрыдычнай кампаніі, пазней я працаваў у даволі буйной, багатай кампаніі, калі можна на той момант сказаць, што багаты, гэта ўсё ж такі былі 90-е гады, толькі пачынаўся бізнес. Начальнікам юрыдычнага аддзела, я сказаў, што я зыходжу з працы, я хачу працаваць у міністэрстве замежных спраў. Тады ў мяне заробак быў $1000 у месяц. Ну, гэта велізарныя грошы, як на той момант. Я пайшоў працаваць у міністэрства, мне падаецца, мне было $50 ці $60 заробак. То есть это ідэйнае некае перакананне? Я вельмі марыў пра працу ў міністэрстве замежных спраў. Дарэчы, Лілія Власава, я ў яе таксама працаваў некалькі год, якая мяне запрасіла ў коордынацыйны савет, а я яе пазней уцягнуў у прэзідыум коордынацыйнага савета. І так атрымалася, што яна зараз за кратамі. Я ўспамінаю ее усюды, ва ўсіх сталіцах еўрапейскіх. Конечно, мне вельмі баліць за яе душа і сэрца, бо чалавек, якога я вельмі добра ведаю столькі гадоў, і такая вельмі таленавітая, вельмі шчырая, адкрытая жанчына. Вось, і тады, калі я прыйшоў у МЗС, год я прапрацаваў у дагаворна-правым управленні Міністэрства замежных спраў, і вось тады падпісваліся всялякія дакументы, звязаныя ўсё ж такі за знішчэннем і нацыянальнай ідэі, і мовы, хаця мы стараліся ў МЗС пісаць усе ноты на беларускай мове. Это таксама для мяне быў такі подых свабоды ў нейкім сэнсе. Я вырашыў праз год звальняцца. І тады адзін з намеснікаў начальніка ўправлення сказаў: не спяшайся, пачакай. Ён узяў, можа, 1 ці 2 дні і прыйшоў з ідэяй: слухай, вось ёсць прапанова, ты можаш паехаць консулам у Беласток, віцэ-консулам. Ну, гэта было цікава, тым больш, што Беласток, Беласточчына. Я тады ўсё ж таки трошки пачытаў, што там жыве беларуская этнічная меншасць, самая вялікая ў заходняй Еўропе, якая, як пазней я даведаўся, так магутна, так шчыра захавала і захоўвае да гэтай пары беларускасць, беларускую мову, культуру, літаратуру, радыёстанцыі, тэлебачанне, фестывалі. То есть такі грамадскі рух велізарны. Ну, конечно, адмовіцца ад працы за мяжой як дыпламату. Дарэчы, у мяне першы пашпарт быў з пагоняй. Ён захаваўся ў мяне. Спадзяюся, што ён нікуды не знікне, бо ён знаходзіцца, конечно, ў Мінску, і я ганарыўся гэтым. Вось, і тады я паехаў у Беласток. Так што это быў першы лёс. Это Сінько прымаў рашэнне. Паралельна, прыблізна ў гэты час, атрымліваецца, шэраг чыноўнікаў буйных беларускіх на знак пратэсту сышлі. Прэм'ер Чыгір, намеснік міністра якраз замежных спраў Саннікаў. Да, я памятаю гэту сітуацыю. І міністр, па-моему, са СНО працы сышоў. Які ў вас былі думкі? А вы штосьці ведаеце?
калі так пытаецеся пра гэта. Мне цікава, які былі ў вас думкі ў гэты час. Я памятаю, што я слухаў радыё «Свабода» ў Беластоку і кожнага дня, і спадзяваўся, што будуць змены, што будзе ўсё ж такі рух такі нармальны для нашай краіны дзяржавы. На жаль, мы памыляліся тады. Надзеі нашы не спраўдзіліся. Пазней я ўспамінаю, калі я працаваў прэс-сакратаром міністэрства замежных спраў, тут было вельмі цяжка. Фактычна, прапрацаваўшы некалькі тыдняў, я прыйшоў да Латыпава з заявай, якую заставіў яму на стале, што я хачу зайсці з пасады прэс-сакратара. Я не магу працаваць, бо мне пачалі адразу біць за тое, што я выкарыстоўваў беларускую мову. На што мне тады ўрал Латыпаў сказаў: «Вы ведаеце, Павел Павлович, я з таго суб'екта Федэрацыі Расіі, у якім таксама ёсць праблема з нацыянальнай мовай. І моя маці, ён, падаецца, так сказаў, і бацька выкладчыкі. І вось я разумею, як вы перажываеце за беларускую мову, бо мы таксама гэта перажывалі. І калі ласка, хоць 100%, хоць 100% размаўляйце па-беларуску на брыфінгах, калі ласка». Я сказал: «Ну, Роман Ильич, может, 100 не трэба, давайте, может, так, 50 на 50, хотя фактично я так старался 80, 10 атрымаць, 70-80%. Моя цёшча, дарэчы, першая мне вельмі дапамагала ў гэтым, яна рэдактарам была ў «Народнай асвеце» в выдавецтве. Вось. І пазней, все ж таки працуючы, это было даволі цяжка, бо тады быў канфлікт з АБСЕ, з кансультатыўна-наглядальнай групай АБСЕ, Ханс-Георг Вік тады быў. Я памятаю, прыходзілася каментаваць, тады гэта была сітуацыя, звязаная з знікненнем Завадскага, перад тым, як былі знікненні Захаренка, Ганчара. Дарэчы, я Ганчара ведаў асабіста, я быў сакратаром дэлегацыі Беларусі, і мне прыходзілася хадзіць да Ганчара, пастаянна адносіць дакументы. І адзін дзень ён мне сказаў: «А вы бы не пагадзіліся перайсці ў маю каманду?» Ну, на той момант я адмовіўся, таму што я толькі прыйшоў у Міністэрства замежных спраў, але я сам быў здзіўлены. Віктор Ганчар мне прапаноўвае пайсці працаваць да яго. Ну, для мяне гэта было штосьці такое эмацыянальнае, вельмі такое, вельмі ўзрушлівае, да? То есть я быў вельмі ўзрушаны. Калі ён знік, што вы адчувалі? Што я адчуваў? Ну, гэта бяда. Гэта бяда. Я зразумеў, што Беларусь ідзе ў чорную паласу, і яна з гэтай чорнай паласы да гэтай пары не можа выйсці. Вось таксама я лічу, што вельмі важна сёння, падымаючы праблему палітвязняў, тых, хто знаходзіцца за кратамі ў Беларусі, памятаць пра тых, хто знік у тыя часы. Давайте тады наконт брифінга. Да? Вот. Да, і я тады, калі вы памяце гэтую сітуацыю, звязаную з кансультатыўна-наглядальнай групай АБСЕ, якую узначаліваў Ханс-Георг Вік, і вось мне прынеслі матэрыялы, якія я павінен быў агучыць на брыфінгу, і я эмацыянальна зразумеў, што я не змагу гэта сказаць. Я патэлефанаваў свайму сябру, ён тады быў начальнікам аднаго з управлення Міністэрства замежных спраў, і сказаў: «Слухай, я гэта не скажу. Я не выйду на брифінг». Дарэчы, я тэлефанаваў па ўрадавай сувязі. Ён сказаў: «Пачакай». Ён прыехаў праз, это было ў іншым будынку, праз 10-15 хвілін і сказаў: «Не час. Выходзь і кажы». І пазней журналісты сказалі: «А што з вами адбывалася?» Бо яны бачылі гэтую ўзрушанасць ці падаўленасць, цяжка гэта было апісаць. І пасля гэтага у мяне адбылася сустрэча з Саннікавым, у якой прымалі ўдзел 2 будучых амбасадары, і 2 будучых намесніка міністра замежных спраў Рэспублікі Беларусь. Падчас гэтай гутаркі мне прапанаваў Саннікаў як бы перайсці на бок дэмакратычнай апазіцыі. Пасля гэтай размовы я думаў, можа, тыдзень, но я не прыняў гэта рашэнне. Ну, значыцца, лёс такі вось быў. Прыняць яго трошкі, ну, не трошкі, а значна пазней. А чаму тады не прынялі? Таму што тыя, хто мне арганізаваў гэтую сустрэчу, прысутнічаў на гэтай сустрэчы, такое рашэнне не гатовы былі прыняць. Вось, ведаеце, ёсць таксама разуменне, што чалавек адзін можа прыняць рашэнне, але калі ёсць грамада, калі некалькі людзей, сяброў, паплечнікаў, ну гэта псіхалагічна лягчэй. А калі табе 27, 28, ну, все ж таки такие рашэнні даволі цяжка самастойна прымаць. Але я хочу зразумелі, каб вы мне, я не апраўдваюся. Я просто, калі вы прасілі пра шчырасць, я ад гэтай моманты ніколі нікому не расказваў. І прыдумаць, я думаю, што гэта цяжка, правда? Ну, я паказваю тыя супярэчанні, якія былі ўнутры ў мяне. Яны заўсёды існавалі, да? Яны
Але ну, нейкі момант яны прыйшлі вось да гэтай мяжы, праз якую Лукашенко сказаў, што я перакрочыў, а я яе уже не мог перакрочыць. Все, зразумеў, дальше я буду хлусіць настолькі моцна сабе, настолькі гэта мне будзе ціснуць, я з гэтым жыць не смагу. Але вы прызнаецеся зараз, што вы хлусілі тады. Хлусілі. Я прызнаю. Дыпламаты ўвогуле такая праца. Дыпламат, як кажуць, хлусіць, робіць гэтага кожнага дня, але робіць гэта ў інтарэсах краіны. Вось тут узнікае пытанне. Калі ты робіш гэта ў інтарэсах краіны, дзяржавы, а калі не? У сваіх уласных. І тут ёсць супярэчнасць паміж тым, што вы раней сказалі, што вам не сорамна ні за што падчас дзяржаўнай службы. То есть вам не сорамна за хлусню? Не, я же казаў, што няхай іншыя адказваюць на гэта пытанне. Вы казалі, што ёсць нейкія моманты, прыклады, за якім не можа быць сорамна. Ну, зразумела, што калі ты знаходзішся на дзяржаўнай службе, тым больш, калі гэта аўтарытарны дыктатарскі рэжым, то ты ідзеш на нейкі кантракт з сумленнем, да? І вось кошты гэтага кантракта, якія ты плаціш унутры ці звонку, яны заўсёды існуюць. Так што, ну, ты ідзеш на эту сделку. І тут я павінен прызнацца. Это так. Но я думаю, что и это добра, что я признаюсь, не? Это выдатна, але ці вы лічыце, што вы ахвяра тут? Ці не, ж такі... не, якая я ахвяра? Ахвяра сістэмы, фактычна, не? Нет, я не лічу сябе ахвярай, я лічу, што зноў-такі, я прымаў тады гэтыя рашэнні, я выступаў на брыфінгах у Міністэрстве замежных спраў на беларускай мове. Можа, прабачце, вось гэты заклік или праз тое, што ты размаўляў па-беларуску, ты тоже таксама, хаця хлусня, якая розніца, на якой на мове, да, але ўсё ж такі гэта нейкі такі быў пасыл у грамадства. Ну, ўсё ж такі, ну, мы ж беларусы, да. Ну, цяжкае пытанне, вы мне зараз задалі, на яго так цяжка адказаць. Ну, а у вас паўставала думка папрасіць прабачэння за тую хлусню? Я прасіў ужо прабачэння. Прасілі? Да, было, то вось якраз у гэтыя дні я прасіў прабачэння. Магу яшчэ раз паўтарыць. Ну, тут же ж не пытанне ў тым, колькі разоў ты папросіш прабачэння. Галоўнае, што ў табе тут. Ці ты сам сабе можаш выбачыць тое, што ты рабіў? Ці ты павінен вярнуць тое за то, што ты рабіў зараз іншымі ўчынкамі? Ну, про музыку мне, конечно, цікаво у вас запытацца. Што слухаў латушка-студэнт? Якую музыку? Ну, рок не. Шчыра скажу, гэта англамоўная музыка перадусім была. Ну, я все ж таки, это англійская музыка, была популярная. Ну, Depeche Mode, я там... Класс. Bad Boys Blue, что-то такое. Я успоминаю. Пазней, конечно, я вельмі быў прыхільны да народнай музыкі, народных спеваў, і гэта таксама ўплыў быў вельмі значны беласточчыны. І пазней, калі ўжо працаваўшы міністрам культуры, я таксама стараўся, каб мага болей на нашых канцэртах была чутна беларуская мова. І гэта не важна, які быў стыль, але просто каб беларуская мова была. А на канцэрты нейкія хадзілі, наведвалі? Студэнцкія часы? Не, я таксама не быў так актыўным з пункту гледжання наведання канцэртаў. Все ж таки больш тэатры гэта былі, кіно і тэатры. Дарэчы, я калісьці марыў, калі быў міністрам культуры, мы размаўлялі з адной жонкай аднаго высокапастаўленага чыноўніка, што нашай марай зрабіць дзень незалежнасці сімфанічнай музыкай, аркестрам сімфанічным, але все нашы спробы да гэтага падысці, конечно, былі безвыніковыя, бо патрабаванне было толькі адно — папулярная музыка. Як кажуць у народзе вельмі часта, папса. Хаця гэта таксама мае права на існаванне, ну хтосьці ж гэта любіць і гатовы слухаць. З беларускіх выканаўцаў, каго вы любіце, вось канкрэтна, каб паслухаць і атрымаць задавальненне? Камоцкі. Я, дарэчы, пачуў, калісьці ехаў у машыне з камандыроўкі з Польшчы ў Мінск, працуючы амбасадарам, і паслухаў яго пераклады вядомых рамансаў, здаецца, да, рускіх, калі ён пераклаў на беларускую мову. Так было. Вось. І я тады... Да. Я тады вырашыў, што абавязкова зраблю яго канцэрт у Польшчы для беларусаў Польшчы. Не атрымалася, але пазней, калі ўжо працаваў міністрам культуры, мне было, уже паслом у Францыі, мне было другое вяселле, і я яго запрасіў на вяселле. Ён, дарэчы, быў у Мінску і пазней у Польшчы. Камоцкі іграў у вас на вяселле? Да. І на адным, і пазней другое было вяселле, як бы другі дзень у Польшчы для сяброў я рабіў, для якіх я шмат ведаў, конечно, за час працы. Вы адзіны, бадай, што міністр, які быў сябрам таварыства беларускай мовы?
Прынамсі, ў 2000-х. Вы ведаеце, гэта было так, што сапраўды я наведваў сядзібу таварыства беларускай мовы. Я памятаю, што калі быў студэнтам, талаку наведваў, да, талака, такая была першая арганізацыя, да, такая беларуская. Ну, гэта ад бацькоў шло, это ад майго бацькі, які заўсёды шанаваў беларускую культуру, беларускае слова, і у нас заўсёды гучала ў сям'і. Не скажу, што там 24 гадзіны 7 дзён у тыдні, але беларуская мова заўсёды была ў прыярытэце, і ён расказваў пра беларускую гісторыю, пра беларускую культуру. Я, наадварот, быў такі ў сям'і, такі піянер, хутчэй за ўсё, камсамолец, да? Я не з братам мяне дзесьці так выхоўвалі. Ну, выхавалі. Адкуль гэта ўзялася ў сям'і, у бацькі? Я думаю, што таксама ад дзядоў, ад прадзедаў. Гэта, ну, неяк так ад сахі. Фактычна ён з вёскі. Гэта Волма, такой вялікая вёска была. Калісьці такі нават гарадок, можна было сказаць. І гэта так пайшло менавіта ад яго бацькоў. І вось, ну, я нават, мне цяжка сказаць, я, можа, шкадую, што не запісаў менавіта, чаму ён так думаў, чаму ён быў да гэтага так прыхільны, што ім кіравала перадусім, але тое, што ён сапраўды заўсёды быў за беларускасць і за беларускую незалежную дзяржаву. Я памятаю, калі я маленькім хлопчыкам быў, мы ішлі з ім вечарам ноччу, ён мне трымаў за руку і сказаў мне, паглядзеўшы на мяне, я вельмі не хачу, каб ты, сынок, ваяваў у Афганістане. Калі тады Савецкі Саюз войск вёў, мне падаецца, ну, ці там уже шлі вайсковую аперацыю ў Афганістане. Вось гэта таксама памятаю гэты момант, і пазней гэта ўжо было звязана з культурай, усё такой грамадскай пазіцыі. То есть ён як бы заўсёды выказваў. Хаця мы жылі у дамах кіраўніцтва справамі прэзідэнта, кіраўніцтва справамі Цэнтральнага камітэта Компартыі. Ён і маці працавалі менавіта ў такой службе, якая займалася як бы абслугоўваннем усіх гэтых дамоў. І ён ведаў за Іразгар, напрыклад, скульптора. Я памятаю, што ён з балонкай такой гуляў, такая яго была фрызура, да, то есть это был цікавы момант. І маці таксама падзяляла, так? Вось эту беларускую. Да, маці заўсёды была з бацькам, да, сапраўды. Это вельмі важна, калі ў сям'і гэта ёсць, калі сям'і аднадумцы. Вы ўжо згадывалі пра брата, але вельмі мала інфармацыі. Хто ваш брат? Вы практычна пра яго не казалі. На жаль, адышоў, і вось менавіта ў дзень, калі гэта адбылося, такая падзея трагічна ў нашым жыцці, пазней уже праз некаторы час, кароткі час, і адышоў бацька. Я, дарэчы, у дзень яго смерці для сябе прыняў рашэнне, што тое, за што ён мне крытыкаваў, што я павінен буду зрабіць выбар і публічны выбар, і я павінен буду дзеля яго памяці пайсці той дарогай, пра якую ён марыў. Як звалі брата? Андрей. Андрей, а бацьку? Павел. Ну, натуральна. Павел Павлович. Так. Да. Вы прызнаваліся, што пісалі вершы? Да. Але нідзе не знайшоў ніводнага. Ці можаце прыгадаць, ну, можа, 4 радкоў я? Ну, калі Валентина мне дасць мой телефон, у меня там у айпадзе, у айпадзе ёсць. Да. Вы ведаеце, я паглядзеў фільм «Купала». Я праглядзеў яго двойчы. І на мяне зрабіла гэта такое вялікае эмацыянальнае уздзеянне эмацыянальнае. І вось мне з'явіліся такія радкі. Вельмі цікава, што гэта 16 ліпеня 2020 года, але прачытаю вам яго. Душу нам скралі і залілі яе слязамі, брудною вадой, пакрылі пеплам памяць цэлага народу. Няўжо мы нават мар сваіх пазбаўлены даскону? Няўжо купалы слова пойдзе ў нябыт? Мы нацыя мінулага? Мы страчаны народ? Не так, не пагажуся з тым ніколі. Мы маем права быць людзьмі. Ад нараджэння ў спадчыну, прыняўшы гонар на свабоду, мы ўстанем з пепла, адмыўшыся ад бруднай вады. Бо мы крыніца ўсіх правоў і ўсіх малітваў Богу. Крынічныя вады успіўшы, мы вернемся і вернемся дадому. Вяртаючыся да вашай працы амбасадарам ужо ў Польшы, што вы лічыце самае важнае, што вы зрабілі падчас гэтай працы? Амбасадараў у Польшы? Амбасадарам у Польшы.
Ну, вы ведаеце, ну там узрост гандлёвага абароту і экспарту Беларусі ў 3 разы можна ўспомніць, конечно. Ну, гэта з пункту гледжання інтарэсаў дзяржавы, гэта нормально. Гэта тая задача, якую ты ставіш. Ну, я стараўся заўсёды на кожнай працы быць дастаткова актыўным. То есть у мяне не было ніякай мары там ездзіць і спацараваць па гарадах, глядзець, якія там помнікі. Я памятаю, што калі я працаваў у Францыі, мы паехалі ў Ліон першы раз, і у мне было за один день 11 сустрэч. За один день 11 сустрэч. И вечером, 10 каля 9, мы з'язджалі уже обратно ў Париж. Я сказал супрацоўніцы: слухайте, давайте хоть на старый рынок выйдем, поглядим, а что такое Лион, хоть глянем там перед Новым годом, перед калядами як раз гэта было. Таму і тут была таксама мэта. Просто старацца рабіць так, каб палякі лепш ведалі Беларусь. Лепш былі знаёмы з нашай культурай, гісторыяй, каб патэнцыял супрацоўніцтва развіваўся. Мне быў вялікі падарунак у жыцці. Тое, што мне пашчасціла працаваць на Беласточыне і пазней у Польшы ў кантэксце таго, што я пазнаёміўся з вялікай колькасцю людзей, якія адданыя для беларускай культуры менавіта тут, у Польшы. Як не дзіўна сказаць, ну, бо гэта этнічная меншасць беларуская, якая жыве, это унікальная з'ява. Я думаю, што кожны народ, кожная нацыя павінна гэтым ганарыцца. І пазней уже працуючы міністрам культуры, калі я ўзначаліў кансультатыўны савет па справах беларусаў замежжа, я просто пра гэта памятаю, наколькі гэта важна. Я памятаю, што якраз такі вось Гуляка і тадашні міністр замежных спраў былі супраць прыняцця праграмы беларусаў у свеце, супраць прыняцця закона беларусаў замежжа. Я тады напісаў віцэ-прэм'еру ліст, што калі яны супраць, то Міністэрства культуры бярэ адказнасць на сябе, і мы пачалі гэта распрацоўваць. Завяршыў, дарэчы, гэта Макей. І гэта таксама было важна. Важна разуменне таго, наколькі гэтую сувязь з дыаспорай, з беларускай этнічнай меншасцю за мяжой трэба мець. На жаль, сёння ўлада яе полностью страціла, перарвала. Все, гэта ўжо няма іншага варыянту. Дыаспора не будзе ўспрымаць сённяшнюю ўладу. Гэта ўжо на 100%. А гэта ўжо залежыць ад таго, зменіцца ўлада і будуць нармальныя адносіны. Гэта было важна. Таму вось якраз такі тут элемент беларускай культуры таксама ў Польшчы прысутнічаў. Ну, скажу так, што я вось змагаўся за адкрыццё пагранічнага пераходу ў Белавежскай пушчы. Дарэчы, КДБ мяне нават абвінаваціла тады, што я тут стараюся рэалізаваць польскія інтарэсы, таму што ініцыятарам гэтага быў Владзімір Цімашевіч. Ён быў прэм'ер-міністрам, міністрам замежных спраў Польшчы. Вось, але мне ўдалося гэта рэалізаваць, і гэта, я лічу, таксама вельмі важна. Бо чым больш будзе пагранічных пераходаў, я увогуле супраць межаў, каб все ж таки людзі свабодна перамяшчаліся, і тады не будзе пытанняў, тут войскі НАТО, тут войскі ДКБ, тут мы хтосьці кагосьці хоча захапіць. Нема межаў, так прычым тут захапіць адзін аднаго, да? Гэта увогуле нейкая параноідальная заўсёды гісторыя, што мы шукаем чамусьці ворагаў. А давайте, можа, шукаць сяброў, ствараць тое, каб разам побач з намі былі сябры. Давайте згадаем цяпер пра вашу працу ў Францыі. Што там галоўнае вы зрабілі? Францыя ўвогуле не зацікаўлена Беларусю. Гэта трэба прызнаць, і гэта для мяне быў першы такі стрэс, які я атрымаў, прыехаўшы ў Парыж. Я прывык адчыняць дзверы, так, можа, з сілаю, намагацца. Калісьці нават адзін польскі палітык сказаў наконт мяне: ну, у вас добры амбасадар Беларусі ў Польшы. Ён, калі праз дзвер не войдзе, то праз вакно ўлезе. Я так падумаў, ці гэта мне быў камплімент, ці гэта негатыўна. Але, ў прынцыпе, такі мой характар. Я гатовы дасягаць мэты заўсёды. І ў Францыі я быў здзіўлены, што іх ввогуле Парыжа не цікавіла Беларусь, таму я пачаў ездзіць па рэгіёнах. І мне падаецца, што за гэты час тое, што мы зрабілі велізарную колькасць беларускіх прэзентацый, 50. Тое, што мы зрабілі 5 бізнес-форумаў. Тое, што мы стварылі гандлёва-эканамічную камісію. Ну, на жаль, гэта ўсё зараз уже фактычна без сэнсу, але тое, што мы рабілі велізарную колькасць культурных праектаў, дні беларускай культуры, па 40-50 падзеяў. Дарэчы, без рубля, без долара прыцягнення дзяржаўных бюджэтных сродкаў. Але гучала чамусьці, перадусім Францыя, але пры гэтым вы ж прадстаўлялі краіну яшчэ паралельна, да, у Гішпаніі,
Португалии. Ну, бо я быў рэзідэнтам паслом у Францыі. Іспаніі ўсё ж таки нам удалося адкрыць пасольства. Да гэтай пары ніхто не змог это зрабіць. І ўсё ж таки это таксама было 6 лістоў, я ўспамінаю. Гэта было, трэба было пераконваць неабходнасці стварэння адкрыцця пасольства ў Мадрыдзе. Іспанцы даволі больш нават прыхільныя, чым французы да кантакту з Беларусі. Яны так, можа, па свайму характару, па ментальнасці больш адкрытыя. Бо ў Францыі вельмі часта Беларусь асацыюецца з Расіяй. І я нават вельмі часта сустракаўся сітуацыі, калі беларусы, выхадцы з Беларусі, ім лепш было назвацца рускімі дзеля таго, каб іх успрымалі ў Францыі. І сам, калі, напрыклад, береш нейкі дакумент для пасольства, рахунак, кажаш, што ты з пасольства Беларусі, яны напішуць у гэтым дакуменце ўсё роўна і з Расіяй. Ну і вось гэта была праблема. Яны проста не ведаюць, да, не ведаюць пра нас. І гэта галоўная была місія, сапраўды, каб нас больш ведалі. Ну, на жаль, зараз гэта драматычная сітуацыя гэтаму дапамагла. Менавіта падчас працы ў Францыі вы завялі Інстаграм. Навошта? А, дарэчы, это адбылося ў Іспаніі. І вось па дарозе менавіта з Барселоны ў Мадрыд я і завёў Інстаграм, бо дачка моя была побач са мной. Яна сказала: тата, ну, прабач, усе сучасныя ўжо дыпламаты, палітыкі, дзяржаўныя дзеячы маюць сацыяльныя сеткі. Чаму ты да гэтай пары не маеш? Ну, і я яго адкрыў, да, пачаў. Яна фактычна пачала. Каб было. Не, чаму? Пазней я зразумеў, што тут праблема якая, што трэба пастаянна даваць контент, бо зараз я маю і Телеграм, і Інстаграм, і Фейсбук, і Ютуб-канал, ну і яшчэ Твиттер. Тік-ток, можа? Не маю. Дарэчы, усе заходнія палітыкі мне ўжо сказалі, што трэба абавязкова завесці Твиттер, так што я бліжэйшым часам буду завадзіць і Твиттер. Ну, вы выломваліся вось гэтай сістэмай паводзінамі, мовай, выглядам, усім, увесь час. Вы сутыкаліся ў сувязі з гэтым, з непрыязнасцю з боку калегаў, чыноўнікаў? Зайздрасць была. Я не скажу, што яна такая ўжо была масавая, я гэта адчуваў, но то, што яна існавала, гэта такія прыклады былі, але гэта для мяне не было перашкодай. Ну, я казаў заўсёды: рабіце як я. Ну, па што зайздросціць? Я нікому ніколі не зайздросціў. Некі канкрэтныя шпількі, можа, узгадаеце, вот, каб нехта вам нешта сказаў, вось ён такі... Ну, я вам скажу, што калі мы арганізоўвалі, напрыклад, Дні беларускай культуры ў Францыі, у Іспаніі, шмат выстаў мы арганізоўвалі, я знаходзіў спонсараў, якія пакрывалі выдаткі, звязаныя, напрыклад, з дастаўкай карцін аўтобусам пасольства, і адзін з намеснікаў міністра замежных спраў пастаянна пісаў на мяне скаргі Макею, што гэта нельга рабіць, што аўтобус пасольства не дзеля гэтага, каб арганізоўваць выставы. Тут, дарэчы, мы прывозілі матэрыялы, звязаныя з эканамічнымі прэзентацыямі, што не павінны выкарыстоўвацца. Ну, прабачце, з самалётамі гэта накіраваць немагчыма. Гэта такія грошы, якіх ніколі не было. І ён пастаянна пісаў закладныя, а не дакладныя на мяне, што гэта трэба забараніць. Ну, даносы, фактычна. А тут фактычна даносы, але трэба аддаць адпаведнае Макею, што ён быў на маім баку. Ён тут ставіў такую заслону, даволі жорсткую заслону. Калі вы апошні раз размаўлялі з Макеем? Апошні раз я размаўляў з ім на канцэрце з нагоды Дня незалежнасці ў Палацы Рэспублікі. 3 ліпеня. Да. Это была размова... Да, з Лукашэнкай размаўляў у 13 студзеня гэтага года. Размова з Макеем была размова адзінадумцаў на той час? Не, гэта была кароткая размова наконт магчымай перспектывы вяртання ў Міністэрства замежных спраў. Ён даваў мне такую надзею і падыходы, што абавязкова я буду далей працаваць у сістэме МЗС і што мы вернемся да гэтай размовы адразу пасля выбараў. А як вы адрэагавалі на заяву пра беленькія манжэцікі? Ну, это пастараліся вось якраз такі тыя, хто зайздросціць, менавіта напісаць, дакласці гэтую інфармацыю, дабегчы з гэтай інфармацыі. Гэта заўсёды рабілася, калі я працаваў міністрам культуры ці працаваў паслом. Заўсёды ёсць такія людзі ў адміністрацыі прэзідэнта, якія стараюцца іграць сваю гульню. І вось яны гулялі ў сваю гульню, абавязкова трэба было мяне знішчыць, неяк прынізіць. Дарэчы, гэта інтэрв'ю, калі я крытыкаваў тэхніку, ну, канкрэтнага вытворцы, я шкадую, што я гэта зрабіў, можа, публічна. Ўсё ж такі гэта марка, вельмі важная марка для нашай краіны, але сітуацыя
была сапраўды уже перайшла ўсе магчымыя моманты, калі можна было ее уже трымаць, так, вось дзесьці так под сукном. Мне наш дылер показаў дасье, ну вось такое дасье неякасных паставак. І гэта уже перавыходзіла. І пазней я быў у Мінскі, і якраз тады ўзнікла крытыка з боку, мне падаецца, Мясніковіча, прэм'ера, і Пракаповіч тады быў, я не памятаю, якую ён пасаду займаў. Яны публічна пракрытыкавалі, мне сказаў тэлеканал ОНТ, мы вам зададзім гэтае пытанне. Я кажу, слухайце, можа я лепш не буду на яго адказваць, все ж таки это неправильно. Кажу, не, гэта якраз у рамках дзяржаўнай лініі мы павінны гэтую праблему зараз падняць. На нарадзе якраз на вышэйшым узроўні яна разглядалася. І я сказаў тое, што сказаў. Ну, пазней нават журналістка мне попросила падчас візіта генеральнага дырэктара ЮНЕСКО ў Мінск, падышла да мяне і попросила прабачэння за тое, што она гэта зрабіла і задала гэтае пытанне, тым больш, што я адмаўляўся. І гэта выклікала такі шал, і фактычна вас прынізілі вот, за ваш выгляд, да, ну, пазней, за вашу дзейнасць. Да, пазней, на жаль, вось якраз такі міністр замежных спраў вельмі часта падымаў гэтае пытанне таксама публічна і на розных нарадах, і я нават вымушаны быў 3 ці 4 разы пісаць тлумачальныя запіскі на гэты конт. Вы калі вот канкрэтна гэтую фразу пра сябе самога пачулі з тэлевізара там дзе адкуль, у вас была што, крыўда, вы адчуваліся абражаным? Ну, я эмацыянальны чалавек. Я, конечно, я эмацыянальны чалавек, і, конечно, я рэагую на ўсё вельмі так эмацыйна. І неабыякавым яна мяне не заставіла, але я тады падрыхтаваў дакумент, які накіраваў аб тым, што вось што значыцца развешваць карціны у Францыі, для чаго гэта робіцца і што гэта робіцца без 1 рубля ці еўра бюджэтных сродкаў. І далей, што мы тады атрымалі доход для дзяржавы $500 000 ад культурных праектаў. Гэта было перадусім звязана з гастролямі вялікага тэатра оперы і балета, на які мы таксама знайшлі спонсораў, і выступіў наш вялікі тэатр, наш балет з самымі буйнымі за ўсю гісторыю гастролямі па-за межамі Беларусі, тым больш у Францыі, тады была трошкі Бельгія, Швейцарыя, і гэта было супер. Я памятаю вось менавіта гэту ўзнёсласць, калі у палацы кангрэса ў Парыжы я стаяў там здалечы разам з прадзюсарам і глядзеў, як французы ўсталі ў зале і апладзіравалі. А яны гэтага не робяць. Яны не робяць у Парыжы. Яны такія, яны могуць паапладзіраваць і зайсці. І гэта была такая радасць за Беларусь. А тут кажуць, ага, карціны развешваць, прабачце. Ну вось, пазналі, што беларускі балет прыехаў, беларуская культура тут. Колькі выстаў мы рабілі. Мы рабілі ў рэзідэнцыі пад Мадрыдам, былой рэзідэнцыі каралёў Іспаніі, Толедо выставу ікон праваслаўных. Колькі людзей. Мы ж працягвалі гэтую выставу. Там же было 60 000 наведвальнікаў. Гэта былі праекты вельмі важныя, бо культура і эканоміка, яны ідуць побач. Калі нас не ведаюць, першае трэба зайсці з інфармацыяй. Пасля таго, як ты заходзіш з інфармацыяй, тады ўжо пачынаюцца іншыя сферы працаваць. Ну, мне вось цікава, вы адчувалі сябе часткаю сістэмы гэтай? Ці ўсё ж такі лішнім у гэтай сістэме? Не часткаю і не лішнім. Просто я такі, які ёсць. Я працаваў, рабіў сваю справу, як мог. Ну, што значыцца быць часткаю сістэму? Я не займаўся тым, што пераследаваў людзей за іх погляды, не ініцыяваў нейкіх даносаў, ніколі гэтым не займаўся, таму я не лічу, што я быў часткаю сістэмы. Зразумела, што быў я дзяржаўным служачым. І вось калі зараз улада кажа, што ты жа працуеш на дзяржаву, значыцца, ты не маеш права крытыкаваць Лукашэнку, прабачце, это не кароль Францыі, гэта прэзідэнт абраны народам. І менавіта людзі вырашаюць палітыку гэтай дзяржавы. Якая у вас галоўная прэтэнзія да гэтай сістэмы? Мы не стварылі, я ў 2008 годзе, калі я заканчваў працу паслом у Польшы, такая колькасць бізнесменаў, буйных, вельмі багатых людзей прыходзіла ў пасольства з ідэяй, з мэтамі інвеставаць у Беларусі. І я думаю, вось, наступае той момант, калі прыйдуць буйныя кампаніі, калі наша моладзь, якая таленавітая, крэатыўная, хоча самарэалізавацца, яна не будзе думаць аб тым, што трэба з'ехаць з гэтай краіны, а што можна рэалізавацца у Беларусі, крэатыўныя людзі там патрэбныя, каб яны працавалі для сваёй краіны. Вось у мяне галоўная
прэтэнзія да сённяшняй улады, што мы не стварылі ў Беларусі, у дзяржаве Рэспублікі Беларусь магчымасць для самарэалізацыі людзей. Бо фактычна тыя пратэсты, якія ў нас сёння ёсць, яны ж не на эканамічнай глебе, яны менавіта на глебе самарэалізацыі правоў чалавека, перадусім свабоды слова. І ведаю, што вы прытрымліваеце яшчэ кантакты з дыпламатамі, з калегамі па былой працы. Які настрой, в прынцыпе, у дыпламатаў зараз? Ну, я вельмі крытычны, вельмі вялікая фрустрацыя. Сістэма все расколата. Няма міністэрства замежных спраў. Яно на паперы толькі існуе. Фактычна уже пачынаюць шукаць людзей, дзе толькі немагчыма, бо вакансій вельмі шмат у міністэрстве і вакансій у пасольствах. А далей будзе гэты крызіс паглыбляцца, бо эканамічная сітуацыя не дазволіць утрымліваць такую колькасць пасольстваў у такім складзе штатным, як ёсць. Так што беларускім дыпламатам на сённяшні дзень трэба прыняць рашэнне. Яны хочуць замяніць гэтую сістэму дзяржаву і захаваць сябе далей у дыпламатыі для дзяржавы, для краіны. Ці ўсё роўна яны страцяць гэтую пасаду. Большасць з іх, палова з іх страціць гэтыя пасады. Бо за кожнае слова іх афіцэр па бяспецы напіша на іх данос. За тое, што ў нас эканамічны крызіс, у сувязі з тым эканамічны крызіс, будзе скарачэнне, аптымізацыя, яны зноў пакінуць сваю працу. Так што тут сістэма развалена. Ёсць развалена і знешняя палітыка, таксама і сам апарат. Гэта шкада, мне вельмі шкада. Пра ваш прыход у Купалаўскі. Гэта было звальненне з працы амбасадарам, прызначэнне дырэктарам Купалаўскага. Фактычна гэта ж як бы паніжэнне. У нас ёсць праблема ў міністэрстве замежных спраў, што менавіта вяртаючыся з-за мяжы, ты павінен зноў станавіцца ў рэзерв, прайсці камісію. То есть кожны раз пасля завяршэння камандыроўкі ты нібы як новы піянер уступаеш у шэрагі беларускіх дыпламатаў. Абнуленне так. Абнуленне. І гэта дзіўная сітуацыя, адзіная, якая існуе ў краіне. Хто яе стварыў? Менавіта гэта з'явілася падчас апошняга міністра. І, дарэчы, з некаторымі амбасадарамі размаўлялі, што гэта неправільная сістэма, што яе трэба мяняць, бо прафесійная дыпламатыя, яна павінна захоўваць свой касцяк, да? Яна павінна функцыянаваць, забяспечваць далей працу сістэмы дыпламатычныя, маю на ўвазе, да? Дыпламатыі Беларусі. І я, завяршаючы сваю працу, не было ніякіх прапановаў на конт працаўладкавання. Быў у Парыжы Мясніковіч Михаил Владимирович, старшынёй Савета Рэспублікі, і была гутарка ў мяне з ім на гэты конт. Ён пазней паразмаўляў з Бондарам, ну і вось Бондар мне патэлефанаваў, прапанаваў генеральным дырэктарам Купалаўскага тэатра. Я доўга, шчыра кажучы, не думаў, я не адказаў яму адразу так, это, можа, дзень-два. Але я падумаў, ну, зразумела, што ты быў паслом, ты быў міністрам, ты зноў ідзеш у сістэму Міністэрства культуры. І я скажу шчыра, што гэта неправільна. Не трэба ісці працаваць у тую сістэму, якой ты кіраваў, бо ты глядзіш зусім па-іншаму на тое, што ты рабіў і як трэба рабіць. Але ўсё ж такі гэта галоўны тэатр краіны, нацыянальны тэатр краіны, самы старэйшы, самай багатай спадчынай, самым таленавітым калектывам. Гэта быў гонар. І вы адчувалі сябе на сваё месца, так? Супярэчліва было. Было супярэчліва. А ў чым супярэчнасць? Супярэчнасць, бо тэатральны калектыў, ўсё ж такі я прывык як дзяржаўны служачы даваць даручэнне, кантраляваць даручэнне, выконваць, рэалізоўваць гэтыя даручэнні. Але ўсё ж такі тэатр гэта такі механізм, ну, трошкі такой больш дэмакратычны, чым міністэрства, чым пасольства, пагадзімся, праўда? І гэта было, адаптавацца да гэтага было даволі цяжка. Мне падаецца, што дзесьці ўжо апошнія дні было ўжо разуменне і таксама і з калектывам, і з супрацоўнікамі, бо фактычна мы стварылі вялікі пул спонсораў. У нас было 27 кампаній спонсораў за гэты час, калі я працаваў. Мы паднялі заробкі, мы адпрацавалі ўжо гастролі па Беларусі, мы столькі ездзілі па гарадах Беларусі, заўсёды з прыбыткам, ніколі гэта не быў мінус. Мы пачалі ездзіць за мяжу, вельмі актыўна, і ўжо былі на гэты год, калі б не пандэмія, велізарныя планы за мяжу. То есть мы падымалі, статус-то ён быў ужо вялікі тэатр, але мы эканамічна падымалі тэатр, мы інфармацыйна падымалі тэатр. У вас ёсць амбіцыі? Вы амбіцыйны чалавек? Зразумела. А было жаданне вот падчас службы дзяржаўнай пайсці на прэзідэнта?
Что значит пайсці на прэзідэнта? Я скажу шчыра. Я думаю, что КДБ писала на мяне такія запіскі, і мне нават адзін з знаёмых, супрацоўнікаў спецслужбы указаў, што адзін са старшыняў КДБ пастаянна пісаў гэты дакумент. Ён, дарэчы, мне сказаў, калі я працаваў міністрам, а вы ведаеце пра тое, што паслы Еўрапейскага Саюза і часовы паверны ЗША думаюць, што вы хочаце быць кандыдатам у прэзідэнт. Ну, я ніколі не прадпрымаў ніякіх захадаў. І некалькі дзён да таго, каб трэба было падаць ініцыятыўныя групы па збору подпісаў у гэтым годзе, у мяне была гутарка з некалькімі людзьмі, што мне трэба спрабаваць, я павінен гэта зрабіць. Я тады сказаў, гэта робіць толькі тады, калі ёсць каманда. У мяне каманды няма, а аднаму ісці, ну, гэта не мае ніякага сэнсу. Ну, зараз вы кажаце самі, што вакол вас ужо з'яўляюцца людзі, якія пакуль вам дапамагаюць. Але гэтая каманда працуе не для таго, каб рэалізаваць амбіцыю латушкай. Гэта каманда працуе дзеля таго, каб мы стварылі умовы, перадумовы, каб пазней кожны з грамадзянаў Беларусі, кожны чалавек, які хоча самарэалізавацца ў палітыкі, меў гэта права. За гэта не быў караны, не сеў у турму, каб ён выставіў сваю кандыдатуру і перамагаў на свабодных і дэмакратычных выбарах. Вось сёння маі амбіцыі. Стаць дэпутатам парламента незалежнай Беларусі. Але сёння пра гэта ўвогуле не павінны ісці размовы. Сёння павінна быць створана платформа заканадаўчая, прававая, палітычная, грамадская, каб у нас была свабодная магчымасць свабодна выбіраць. Калі вы былі на службе, вы казалі ў адным з інтэрв'ю, што адчуваеце гонар, калі чуеце дзяржаўны гімн, калі бачыце дзяржаўны сцяг, а цяпер? Вы маеце на увазе, ну, конечно, калі ты прадстаўляеш краіну, і калі ты ўручаеш даверчыя лісты, і ты разумееш, што ты пасол незалежнай Беларусі, па-рознаму можна ацэньваць сітуацыю ўнутры, як нас успрымаюць у свеце, але ўсё ж такі Беларусь існуе як дзяржава, конечно, гэта гонар. І выконваецца гімн, падымаецца сцяг. Ну, хаця я ўспамінаю, у той дзень, калі прымаўся закон аб дзяржаўным гербе і сцягу у 91-м годзе, тады, я памятаю, галасаванне было, я слухаў гэта па радыёкропцы, па радыё, на кухні, у кватэры на танка. Я памятаю, што слёзы былі на вачах, я быў такі шчаслівы, што бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоні сталі нашымі дзяржаўнымі сімваламі. Я не галасаваў на рэферэндуме за змену сімволікі, але я сказаў калісьці і гатоў паўтарыць гэтыя словы, працуючы амбасадарам, калі большасць людзей, ну, сапраўды, калі так лічыць, што прагаласавала за гэты сцяг і за гэты герб, і хтосьці нагой захоча ступіць на гэты сцяг, за які я не галасаваў, я гэтага таксама не пацярплю, я буду супраць гэтага. Бо гэта сцяг дзяржавы, гэта сцяг маёй дзяржавы, краіны. Прыйдзе час, будзе магчымасць, мы вынесем гэтае пытанне на рэферэндум, прагаласуе большасць. Я лічу, што з павагай мы будзем ставіцца да мінулага сцяга, уже гістарычна мінулага сцяга, але будзем шанаваць выбар беларускага народа. І бел-чырвона-белы сцяг вернецца як дзяржаўны сімвал нашай краіны. У нашым доме ёсць сцяг, з якім бацька хадзіў на мітынгі напрыканцы 80-х, на пачатку 90-х, да таго, як ён стаў дзяржаўным. Пры канцы праграмы ў кожнага госця пытаюся, адно і тое ж пытанне задаю. Як тут жыць далей? Тут маецца на увазе ў Беларусі, конечно. Вы ведаеце, я памятаю, у лютым я быў у Вільні, і я наведаў капліцу, дзе быў перапахаваны прах Кастуся Каліноўскага. Я стаў на калена, і у мяне былі слёзы на вачах. І вось тады унутранае такое ўзрушэнне і разуменне таго было. Я не ведаю, чаму. Но менавіта ў гэты момант я зразумеў, я веру ў Беларусь. Так вось, трэба верыць у Беларусь. Верыць у беларускі народ. Бо мы ўжо народ. І, значыцца, мы верым, што наша Беларусь будзе незалежнай і свабоднай. Я ў гэтым перакананы. Ну што, тады падарунак. Пры канцы кожнай праграмы таксама дару госцю раблю падарунак. У мінулай праграме, прысвечанай купалаўцам, мы замовілі
прыватнай майстэрні шакаладу 100 труфелей ручной працы з выявы Купалаўскага. Я так падумаў, што несправядліва, калі вы хаця б адну не пакаштуеце, ведаю, што у вас дыета. Таму вось уручаю, магчыма, яна вось трошкі так вось пераб'е горыч ад знаходжання на чужыне. Дзякуй вялікі. Ну, калі б гэта не цукеркі, я б сказаў бы, што з'ем, калі вярнуся. Да? Ну, я спадзяюся, што гэты момант прыспее хутка і спадзяюся з вамі ўбачыцца, ў прынцыпе, у вольнай Беларусі па хуткім часе. Ну, я буду старацца іх захаваць, да, или калі... Не хочу про гэта казаць. Все ж таки мы іх скушаем, разам з'ядзім да, потым замовім яшчэ. Вы можете з'есці тут, а мы замовім яшчэ. Добра, дзякуй вялікі. Дзякуй вам за размову. Дзякуй. А для гледачоў мы разыграем яшчэ адзін набор купалаўскіх цукерак. Можа так стацца ў будучыні, што Павел Латушка ўзначаліць якую-нибудь грамадскую ініцыятыву ці нават палітычную партыю. Прапануйце ў каментарах яе назву і слоган аўтара самай цікавай ідэі і чакае салодкі прыз. Заставайцеся ў Тэлебуд.